Ситуация на беларуска-польскай мяжы працягвае пагаршацца. Антырэкорды для колькасці аўтаў у чарзе і працягласці чакання абнаўляюцца штодня. Станам на 6 гадзіну раніцы магчымасці выехаць з Беларусі ў Польшчу на адзіным дзейным цяпер пункце пропуску Берасце-Тэрэспаль чакалі 4420 легкавікоў і больш за 100 аўтобусаў. Пры цяперашнім рытме пропуску праезду мяжы давядзецца чакаць больш за тыдзень, пішуць беларусы ў адмысловых тэлеграм-чатах. Чэргі на мяжы пачалі імкліва павялічвацца на мінулым тыдні. Беларускія памежныя службы ўжо традыцыйна звінавацілі ў гэтым польскіх калегаў, маўляў, тыя афармляюць толькі каля траціны ад магчымай колькасці аўтаў. Аднак беларусы, якія спрабуюць выехаць з краіны, зазначаюць павольную працу і з беларускага боку, у тым ліку працяглае правяранне спецслужбаў. Тым часам яшчэ адзін айчынны перавознік паведаміў пра адмену паездак у Літву. Кампанія «Аўтасеўлад» скасавала свае рэйсы з Магілёва ў Вільню і назад. Пасажырам абяцаюць вярнуць поўны кошт квіткоў ужо набытых. Нагадаем, 20 жніўня пра скасаванне большасці рэйсаў паміж Беларуссю і Літвою паведамілі два буйныя перавознікі. Літоўскі «Еўралайнс» і беларускі «Менск-Транс». Гэткая захада прадыктаваная адсутнасцю неабходнай колькасці дазволаў на перавозкі. Яшчэ ў 2024-м улады Літвы пастанавілі скараціць іх колькасць удвая з 58 да 29. Байпол і рух «Закон і правапарадак» абвясцілі закрыццё плану перамога да асаблівых распараджэнняў. Усе яго удзельнікі, цытата, пераведзены ў рэзерв. Адказваць за рэзерв, як сцвярджаецца, будуць Сергей Макар, Станіслав Лупаносаў і Александр Азараў. Закрыццё праекту арганізацыі тлумачаць стратаю доступу да чат-боту і адмову дэмакратычнай лідаркі Святланы Ціханаўскай вярнуць яго Александру Азараву. Тым, хто хоча выйсці з чат-боту плану перамога, прапануюць скарыстацца інструкцыяй ад кіберпартызанаў. Нагадаю, летась у траўні удзельнікі плану перамога атрымалі паведамленні з нечаканым зместам. Іх заклікалі падтрымаць на выбарах у каардынацыйную раду спіс Александра Азарова «Закон і правапарадак». Тады сілавікі заяўлялі, што нават затрымалі некалькі удзельнікаў плану. Пасля гэтага выпадку Александра Азарова пазбавілі доступу да кіравання праектам. Беларускія спецслужбы стварылі фэйкавыя боты ў тэлеграме нібыта ад імя праваабарончых і гуманітарных ініцыятываў. Гэтак у тэлеграме быў заўважаны бот, які ад імя ініцыятывы BYHealth збірае інфармацыю і заявкі ад беларусаў на тэрміновую эвакуацыю з краіны. Раней пра фэйкавы бот паведамілі ў ініцыятыве «Дысідэнт BY». Фальшывы канал сувязі пазіцыянуецца як дапамога для эвакуацыі асобам, якія раней перадавалі інфармацыю праекту «Беларускі гаюн». Праваабаронцы заклікаюць ні ў якім разе не перадаваць у фэйкавыя боты сваёй асабістай інфармацыі і пры патрэбе кантактаў з ініцыятывамі пільна правяраць і дадаткова верыфікаваць каналы сувязі. Дональд Трамп прысвяціў размове з Лукашэнкам яшчэ адзін пост у сваёй сацыяльнай сетцы «Тру». Ён назваў Лукашэнку магутным лідарам і выказаў спадзяванне, што неўзабаве 1300 беларускіх палітвязняў будуць выпушчаныя з турмаў. Ці сведчыць гэта пра змену палітыкі ЗША адносна рэжыму Лукашэнкі і ці будуць у Вашынгтоне прыслухвацца да беларускіх дэмакратычных сілаў? У эфіры студыі «Белсат» паразважаў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Ён не ўспрымае нейкія там полісі, палітыкі, якія былі шмат гадоў, дакументы, якія ў Злучаных Штатах Амерыкі там распрацоўваліся па кожнай краіне. Для яго гэта не існуе. Існуе гэты момант, існуе ягонае бачанне і рашэнне. Калі ён бачыць, што ёсць рашэнне ці ягоная роля ў нейкім крызісе, то ён проста туды ідзе і рухаецца наперад. І я думаю, што ён самастойна гэтае рашэнне прымае. Таму ён пазваніў Лукашэнку. Я не выключаю, што ён пазвоніць Ціханаўскай. Ён з аднаго боку там спрабуе вызваляць палітвязняў, камунікуе з Рыбаковым, але пры гэтым мы рыхтуем далей стратэгічны дыялог. Я думаю, што якраз Трамп можа зрабіць для Беларусі вялікую паслугу, не толькі вызваліўшы палітвязняў, што задача нумар адзін, але сапраўды дабіцца больш істотных пераменаў. Вось тое, пра што мы называем дыялогам, вырашэннем крызісу, нацыянальным прымірэннем, калі ён зразумее, адчуе, што гэта ў яго сілах, і ён можа сапраўды сітуацыю Беларусі памяняць да лепшага і давесці Беларусь да свабодных выбараў, да мірнага транзіту, то беларусаў запомнілі яго сапраўды як вялікага героя, які вырашыў тое, што не мог вырашыць ніякі іншы лідар.
Уладзімір Зяленскі прыбыў у Вашынгтон, дзе сёння сустрэнецца з Дональдам Трампам для правядзення перамоваў аб плане завяршэння вайны. У сустрэчы прымуць удзел і 8 еўрапейскіх лідараў. Напярэдадні сустрэчы амерыканскі прэзідэнт у сваёй сацыяльнай сетцы Тру адзначыў: у Белым доме ніколі яшчэ не было столькі еўрапейскіх лідараў адначасова. Прэзідэнт Украіны Зяленскі можа амаль імгненна спыніць вайну з Расіяй, калі захоча, альбо працягнуць баявыя дзеянні. Памятаеце, як усё пачалося? Абама аддаў Крым 12 гадоў таму без ніводнага стрэлу і ніякага ўступлення Украіны ў НАТО. Некаторыя рэчы ніколі не змяняюцца. Напярэдадні Зяленскі прыехаў у Брусель, дзе паўдзельнічаў у відэасустрэчы кааліцыі гатовых, на якой бакі скаардынавалі пазіцыі напярэдадні візіту ў Вашынгтон. У афіцыйнай заяве кааліцыя пацвердзіла гатовасць разгарнуць ва ўкраіне сілы бяспекі адразу пасля спынення баявых дзеянняў, а таксама дапамагчы ў пільнаванні бяспекі паветранай і марской прасторы ўкраіны. Мы хочам пацвердзіць тое, што аб'ядноўвае Украіну, еўрапейцаў і Злучаныя Штаты Амерыкі. Мы хочам міру, трывалага, доўгатэрміновага міру, які паважае міжнароднае права, якому папярэднічае вяртанне палонных і дзяцей і які ўсталёўвае трывалую стабільнасць, абараняючы суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць усіх краінаў. Макс Корж пракаментаваў скандальны канцэрт у Варшаве, падзеі якога трапілі пад крытыку польскіх палітыкаў і СМІ. У сваім інстаграме спявак пакінуў допіс, у якім заявіў, што на ягоных канцэртах няма месца радыкальнаму нацыяналізму. Верагодна, ён меў на ўвазе сітуацыю са сцягам УПА, які разгарнуў адзін з гледачоў. Сябры, няма месца радыкальнаму нацыяналізму на канцэртах, таксама як агрэсіі і гвалту з любога боку. Гэта супярэчыць самой сутнасці канцэртаў. Толькі ўзаемапавага. Такія правакацыі распальваюць міжнацыянальную варожасць, а значыць недапушчальныя. Ніколі перавага адной нацыі над іншымі ў гісторыі нічога добрага, акрамя бяды, не прыносіла. Канцэрт беларускага выканаўцы Макса Каржа, што адбыўся 9 жніўня ў Варшаве, сабраў каля 70 000 чалавек і скончыўся гучным скандалам. У польскім грамадстве ўбачылі ў паводзінах фанатаў праяву непавагі. Паводле варшаўскай паліцыі падчас канцэрту затрымалі 109 чалавек за шэраг парушэнняў, у тым ліку за напад на ахоўнікаў і захоўванне наркотыкаў. З Польшчы дэпартуюць 63 чалавек, 6 беларусаў і 57 грамадзянаў Украіны. У Воронежскай вобласці Расіі валанцёры вызвалілі 4 людзей з працоўнага рабства. 3 з іх – беларусы. Іх трымалі на ферме, прымушалі працаваць без аплаты і амаль не выпускалі за тэрыторыю. З расповедаў пацярпелых людзей кармілі пратэрмінаванымі прадуктамі, грошай не плацілі, а спробы ўцячы жорстка каралі. Паводле тэлеграм-каналу руху «Альтэрнатыва» на палях і ў цяпліцах фермы працуюць каля 100 чалавек, аднак валанцёрам удалося вывесці толькі тых, чые імёны яны дакладна ведалі. Marketplace Wildberries ужо шмат гадоў займае галоўныя пазіцыі ў онлайн-гандлі краіны, аднак з ростам бізнесу растуць і прэтэнзіі ўладаў. Менск патрабуе ад кампаніі адказваць за кантрафакт, падтрымліваць мясцовых вытворцаў, ствараць працоўныя месцы і працаваць у інтарэсах дзяржавы. На сайце Белсату разбіраліся, як Wildberries ужываецца з уладамі Беларусі. Маркетплейс не раз рабіўся аб'ектам увагі кантрольных органаў у Беларусі. Сёлета ў лютым Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю запатрабавала ад Wildberries ліквідаваць парушэнні заканадаўства аб абароне правоў спажыўцоў і спыніць продаж забароненых тавараў. У жніўні гэтага году ў продажы на гандлёвай пляцоўцы з'явілася кніга Сашы Філіпенкі «Слон». Пасля ўвагі прапагандысцкіх медыяў яе прыбралі з ліку прапановаў. У ліпені на маркетплейсе знайшлі тавары з прыкметамі так званай экстрэмісцкай сімволікі і атрыбутыкі, вокладкі для пашпартоў, налепкі і гэтак далей. Аднак дасюль кампанія расейкі Тацяны Кім працягвае працу на беларускім рынку. Пра тое, колькі зарабляе кампанія і яе працаўнікі, чытайце на старонцы belsat.eu. Гэта ўсе навіны на гэты час. Галоўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць відэа, а таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі. Калі для вас гэта бяспечна, я ж на гэтым з вамі развітваюся. Дзякую, што застаяцеся з Белсатам.